Напрыканцы 18 пачатку 19 стагоддзя ўсю Еўропу пакарыў адзін хлапец вось з Міншчыны сваёй гульнёй у карты і на більярдзе. І ён, значыцца, на гэтай справе, паважаны, зарабіў такія грошы, я вам скажу. І гэтыя грошы ён не прамотуваў, значыцца, а ўкладаў у айчынную навуку. І я вось падумаў, а ці... Ну не, конечно, не научиться гулять у карты, там и на бильярде, каб обыгрывать вас, а ці не завітаць мне тую вёсачку, якую набыў ён сабе, каб адпачываць ад гарадскога тлуму там паміж, значыцца, покерам і амерыканкай, ну і пабачыць усё там на свае вочы і ва ўсім разабрацца. А вось і гэтая вёсачка! Дзень добры, панства! Вёска Азёры, Гродзенскі раён, Гродзенская вобласць, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, адкуль такая назова вёскі? Ну, я вам скажу, тут і да бабкі не хадзі. Вся справа ў тым, паважанае панства, што назова вёскі паходзіць ад двух азёр, таму што з аднаго боку тут возера белае, а з другога боку возера, правільна, Рыбніца, малайцамі. Ну, скажу, мясціны тут цудоўнейшыя, ну, колішнія людзі ведалі, паважаны, дзе селіцца. Ну, дык што, будзем разгадваць нашу гісторыю. Калі ўпершыню паселіліся тут паважаныя людзі, вось першае я вам сказаць не магу, бо сам не ведаю. А вось у пісьмовыя крыніцы Азёры патрапілі у 1398 годзе. І была гэта ўласнасць Вітаўта Вялікага. І я вам хачу сказаць, што вось гэтае мястэчка, значыцца, гэта было заўсёды такое улюбёнае месца каралёў. Вось, паважаныя, у 16 стагоддзі гэта было каралеўскае, значыцца, мястэчка гродзенскай каралеўскай эканоміі. І даходы ад гэтага мястэчка вось ішлі на ўтрыманне каралеўскага двара. І па ўкосных звестках нават Азёры мелі магдэбургскае права. О! Правда, пацверджання гэтаму я не знайшоў. Ну, а калі знайду, я абавязкова вам аб гэтым распавяду. У 1518 годзе вось гэтае паселішча Жыгімонт I стары аддае ў заставу гродзенскаму старасці Юрыю Радзівілу. Пазней намеснікам у Азёрах быў Дыбоўскі, а вось у 1568 годзе, значыцца, кароль Рэчы Паспалітай і вялікі князь Вялікага княства Літоўска Жыгімонт II Аўгуст дае прывілей на правядзенне вось тут таргоў. Вось тут, паважаны, на гэтай колішняй старой гандлёвай плошчы збіраўся люд паспаліты, значыцца, на знакамітыя азёрскія кірмашы. І тут, паважаны, здаўна стаяў касцёл. Кажу, што першы касцёл тут з'явіўся яшчэ ў часы Вітаўта Вялікага. Але ён згарэў падчас вось чарговай вайны з Масковіяй. Ну і на яго месцы ў 1679 годзе быў пастаўлены новы драўляны касцёл Маткі Боскай Ружанцовай. І той касцёл
вельмі доўга, панове, стаяў. Яго аднаўляў яшчэ апошні кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Гэта на яго грошы, кажа, там быў зроблены вельмі прыгожы разны амбон. Там яшчэ былі арнаты са слуцкіх паясоў. Ну і той касцёл прастаяў вельмі доўга, панове, ён згарэў падчас Другой сусветнай вайны. І вось на тым колішнім старым месцы на Гандлёвай плошчы быў пастаўлены вось гэты касцёл, касцёл Хрыста Уладара. Рассказывать любил тут приехать у озер, прогуляться, значит, а тут апошний король Речи Посполитой Август Понятоўскі зайсці ў касцёл азёрскі. До речи, тут у озерах у Августа Понятоўска была столовая маёмасць. Ну, але я вам хочу сказать, паважанае панство, вот что такое, значится. Ну, вот озёр, яны хотя и были вот королевским таким местечком, так? Але не при одним з королей яны так не расцвілі, не расквітнелі, як при хлопцу з простай шляхецкай сям'і Міхалу Валіцкім. Гістарычная даведка. Міхал Валіцкі, сапраўднае прозвішча Міцкевіч. Нарадзіўся ў 1746 годзе на Навагрудчыне, памёр у 1828 годзе. Падстольнік каронны, кавалер ордэнаў святога Станіслава і Белага Арла, буйны мецэнат, філантроп, калекцыянер, гулец і авантурнік, вядомы знаўца старажытнага мастацтва, бібліяфіл, нумізмат, сябра Варшаўскага таварыства сяброў навук, уладальнік вялікага багацця. Паходзіў з сям'і дробнага шляхціца. Вучыўся ў мінскіх езуітаў, працаваў віцэ-рэгентам у судах. Схільнасць да авантур і прыгод прымусіла Валіцкага пакінуць працу і пераехаць у Кракаў, дзе здабыў дасканаласць гульні на більярдзе і ў карты. Быў прыняты пры двары караля Людовіка XVI. З дапамогай сваёй каханкі княгіні Паліньян стаў фаварытам каралевы Марыі Антуанеты. Выкананне сакрэтных даручэнняў каралеўскай сям'і, гульня ў карты пры двары па высокіх стаўках далі Валіцкаму магчымасць набыць значны капітал у грошах і каштоўнасцях. У Італіі купіў сабе графскі тытул. Пасля вяртання ў Рэч Паспалітую графскі тытул пацвердзіў кароль Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Про Михала Валіцкага, паважаныя, ходят розныя верагодныя і неверагодныя гісторыі. Што толькі пра яго, я вам кажу, не расказваюць. Ну, вось, напрыклад, кажу, што Беларусь, вось, як раней казалі, Літву, ён пакінуў, пабіўшыся з кімсьці, значыцца, з радзівілаў на дуэлі. І таму ад радзівіла быў вымушаны ўцякаць у Польшчу, недзе, кажуць, у Кракаў. І вось там, у Кракаве, ён авалодаў гульнёю на більярдзе. Паважаныя спачатку, кажуць, ён гуляў на абед з сябрамі, там выйграчы іх, а пазней так авалодаў гэтаю гульнёю, што, уявіце сабе, адным ударам ён партыю у більярд пачынаў і адным ударам яе сканчаў. І на спор мог у лозу забіць самы неверагодны шар. Так, хопс, і шар у лузе. Вот так. І слава аб гэтым генію більярда, значыцца, ну, паляцела па ўсёй Польшчы.
І вось Міхала Валіцкага, кажа, там заўважыў нехта з сапегаў нашых. Ну і прапанаваў яму паехаць у Вену, значыць, каб там валюту стрыгчы, вось. Ну, яны з Валіцкім, гавораць, там у аўстрыякаў добра кішэні пачысцілі. Ну, а там паціснулі адзін аднаму рукі, сапега, кажуць, недзе паехаў назад, вярнуўся вось на Літву, на Беларусь сюды, а Валіцкі пазнаёміўся ў Вене з венгерскім герцагам Эстэргазі і з ім падаўся да гораду Парыжу. Вось, і там хлопцы куцілі трохі. Ну, і вось у Парыжы ён пазнаёміўся з нашым магнатам Весялоўскім і ў таго пачаў вучыцца, вось, усякім добрым манерам вось пры дварэ к себе паводзіць і заняўся там самаадукацыяй. І ўжо пана Міхала Валіцкага бачылі не толькі вось за зялёным сукном ці гульне ў карты, а яго ўжо больш бачылі сярод хлапцоў з навукі і мастацтва. Сапраўднае прозвішча вось Міхала Валіцкага не Валіцкі, а Міцкевіч. Ну, а кажуць, прозвішча Валіцкі ён ці то выйграў карты, ці то купіў за грошы у ваеводы Валіцкага, а таксама і, значыць, права належа да роду Валіцкіх. Ну, а чаму так зрабіў? Ну, тут я не скажу, Бог яго ведае. Можа, дзе жульнічаў там у карты, да ўжо паліцыя шукала гэтага Мішу Міцкевіча. Ну, можа, так з якой прычыны прозвішча змяніў, я вам, панове, не скажу. Але, кажуць, вось у карты ён гуляў вельмі чэсна, з лёгкасцю прайграваў вялізныя сумы, ну, а калі бачу, што за стол сядалі жулікі, нейкія шулеры, то абыгрываю да ніткі. І цікава, што грошы тыя сабе не забіраў, а раздаваў іх жабракам. Міхал Валіцкі, ён аб'ехаў усю Еўропу, быў пры шматлікіх каралеўскіх дварах. Ён быў фаварытам у каралевы Марыі Антуанеты. Але вось, пабадзяўшыся па Еўропе, вось праз 20 гадоў ён вярнуўся назад на Беларусь. Ці казалі раней на Літву. Ну, але тады адбыўся ўжо падзел Рэчы Паспалітай, і Беларусь, Літва патрапіла пад акупацыю. І Валіцкі пачаў, значыцца, укладаць грошы ў айчынную навуку. Ён пачаў укладаць грошы ў Віленскі універсітэт. Ён падараваў Віленскаму універсітэту частку сваёй калекцыі каштоўных камянёў. Ён пачаў дапамагаць іншым айчынным установам. Ну, а яшчэ ён адкрыў фундацыю для бедных, але здольных хлапцоў з прозвішчам Валіцкія і Міцкевічы. Міхал Валіцкі, вось, гульной у карты і на більярдзе, ён зарабіў сабе вялізнае багацце. І вось ён гэтым багаццем шчодра з усімі дзяліўся. І, кажуць, дзверы ў яго дом ніколі не зачыняліся. Ён дапамагаў усім, хто меў у гэтым патрэбу. Да яго прыходзілі і вучоныя, і мастакі, значыцца, і пісьменнікі за дапамогай, і нікому ён не адмаўляў. І вось, нажыўшыся ў розных сталіцах, Валіцкі Міхал набывае сабе вось гэтую вёсачку Азёры і называе Азёры мой саламяны палац і адпачывае тут душой і сэрцам.
Михал Валіцкі, паважанае панство, тут вось, значыцца, у азёрах пабудаваў ваўняна-капелюшную фабрыку. Ну, пабачыш, што ў Европе ўсе ў капелюшах ходзяць. Он думае, хай беларусы у капелюшыках рассякаюць па вёсцы. Ну, і тут вся вёска хадзіла ў капелюшах. Ну, правда, на сённяшні дзень хіба, можа, адзін я такі ў капелюшу, што тут застаўся. Ну, яшчэ скажу, ну, азёры стаяць як бы на азёрах, як я вам уже говорил. Дык вось на возеры Белае Михал Валіцкі зрабіў дамбу і тут заснаваў фабрыку картонна-папяровую, вось што. Ну, а пасля Михала Валіцкага азёры перайшлі ўжо да яго нашчадкаў. Ты тут паставілі яшчэ бровар, ну, шмат яшчэ розных гаспадарчых пабудоў. Ну, адным словам, пры Валіцкіх вось азёры сталі такім, ну, важным прамысловым цэнтрам. У сярэдзіне 19 стагоддзя вось тут у азёрах правіў такі Леапольд Валіцкі. І вось якраз пры ім на Беларусі, значыцца, успыхнула паўстанне Кастуся Каліноўскага, пра якое пазней паэт сказаў: «Да рабскай няволі нязвыклы, краіне ўсёй крыкнуў Кастусь: даволі, народ мы не быдла. Паўстань за сябе, Беларусь!» І Беларусь тады паўстала амаль уся. Лепшыя сыны і дочкі Беларусі ўзялі ў рукі зброі, каб змагацца за незалежнасць і за свабоду сваёй бацькаўшчыны Беларусі. І вось тут у азёрах на старых каталіцкіх могілках ёсць магіла паўстанцаў. І мясцовыя жыхары мне расказалі, што тут кожную весну на гэтых магілах з-пад снегу з'яўляюцца пралескі. Гэта такія чыстыя і беленькія кветачкі, быццам гэта душы тых палеглых у баі дзяўчат і хлапцоў за незалежнасць сваёй айчыны Беларусі. Уладар азёра, вось Леапольд Валіцкі, ён дапамагаў паўстанцам зброяй. Ён на свае ўласныя грошы набываў зброю і пастаўляў яе паўстанцам у лес. І вось за гэта ён быў і арыштаваны царскімі уладамі і быў сасланы ў Сібір на катаргу. А азёры вось гэтыя у Валіцкіх канфіскавалі. І ўсё, што тут яны рабілі, прыйшло поўнасцю ў заняпад. Шляхцічы Валіцкі вось тут у азёрах каля могілак пабудавалі уніяцкую царкву святых Пятра і Паўла. Але той храм быў драўляны і да нашых дзён не захаваўся, вядома. А вось гэты святадухаўскі храм, гэта праваслаўная царква, тут была пастаўлена ўжо пасля паўстання Кастуся Каліноўскага ў 1866 годзе. Тады, значыцца, для умацавання рускай веры ў северо-западным краі будаваліся вось такія праваслаўныя храмы. І па загадзе генерал-губернатара Мураўёва, якого ж называюць Мураўёў-вешальнік, вось па Беларусі ставіліся такія церквы. Яны і па сённяшні дзень яшчэ завуцца ў народзе мураўёўкамі.
Я вам скажу, поважане панство, такий туман сьогодні в озерах, такий туман. Ну, як у Короткевича у верші, пам'ятаєте? Туман пливе з низини сівий, над Нивой голой і пустой. Глядите, заяц варить пиво, жартуют люди между собой. Я вам скажу, что заяц будет такое смачное пиво варить, что все мясцовые кроты до его на пиво повылазили. Час, я вам скажу, панове, жить няумольно. Вось тільки прийшов, здається, в озери, а вже треба з вами розвітуватися, істи далі. Ну, що ж зробиш, таке життя, на місці сидіти нельга. Треба рушить, крочить наперед. Ну, так що, поважання, всього самого найлепшого, успіхів вам і до побачення.